Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць мы пачынаем з сябрам вольнай Беларусі, кіраўніком варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу Павлам Усавым. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Спадар Павел, давайте пачнем з нечаканай заявы Лукашэнкі учорашняй пра тое, што ён збіраецца ў нейкую таемную доўгатэрміновую камандзіроўку, паездку за мяжу. Ну, здавалася б, лета, у іншы час бы і не звярнулі ўвагу, там пасмяяліся б, типа там паехаў сумкай у адпачынак, з умкай, а не з сумкай, ну, хаця і адно і другое. Але на фоне вось гэтага ультыматума Зеленскага, які заканчваецца заўтра, і ён нібыта ці то сёння, ці то заўтра адлятае, і нейка такое вось супадзенне, і пачаліся размовы пра тое, што ну на ўсялякі выпадак по прынцыпу вы тут дзяржыце, що ў парадку, а я куды-нибудь падалей. Ці бачыце вы такое супадзенне і увогуле як успрымаеце вось гэтую яго заяву? Ну, я бачу розныя каментары, таксама тое, што нібыта Лукашенко спужаўся, выязджае. Ну, мне падаецца, гэта такое перабольшванне спекуляцыі і тролінг, што ў дадзеных умовах яно апраўдана. Не думаю, што Лукашенко куды-небудзь збегне і чаго-небудзь баіцца, тым больш, што з боку уладаў я не бачыў ніякіх рэакцыяў на адносна ультыматуму Зеленскага, і яны яго проста ігнаруюць як бы у гэтай прасторы. І не было толькі учора былі заявы кіраўніка аблвыканкаму Гомельскай вобласці, што ўся сітуацыя пад кантролем, няма чаго там баяцца, мы пазбіваем усе дроны і гэтак далей. Але вось я выбачаюся, вам не падаецца дзіўным, што гэта не Лукашенко ў сваёй манеры сказаў, а выйшаў гэты старшыня і такі Лукашенко прасіў перадаць, каб... Я думаю, што гэта часткова ён жадае з сябе зняць адказнасць, бо па сутнасці ніхто не ведае, як будзе разгортвацца заўтра сітуацыя, ці сапраўды будуць нанесены кінетычныя удары па гэтых ретранслятарах, тым больш, што калі аб'ектыўна шчыра казаць, ніхто не ведае, дзе яны размешчаны, у якім стане. Калі гэта, напрыклад, тыя ж самыя ретранслятары вайсковыя, якія адмыслова ставяцца на машынамі, сістэмамі, з удзелам сістэмаў РЭП, звычайна яны могуць ставіцца дзе заўгодна ў полі перад атакамі, могуць ставіцца, размяшчацца на вайсковых базах, у той жа Зябраўцы, дзе, як мы ведаем, ёсць расійскія войскі. І была інфармацыя таксама, што гэтыя радары ці антэны ретранслятары змяшчаліся на жылых будынках, у тым жа Гомлю ці ў іншых мясцовасцях, прыбліжаных да мяжы з Украінай, на вышках тэлерадыё, вышках, якія ў кожнай абласным горадзе і не толькі ёсць. Тут ужо праблема, куды палятуць гэтыя украінскія дроны, калі яны ўвогуле палятуць, бо тут можна таксама казаць пра гульню пэўным сэнсе інфармацыйную, нерваў, ціску і гэтак далей. Ну, калі гэта будзе нанесены ўдары па вайсковых аб'ектах, то я думаю, што пра гэта наўрад ці хтосьці можа і даведацца, калі гэта не будзе зафіксавана тымі ж самымі украінцамі і распаўсюджана. Таму сітуацыя складаная. І, канешне, Лукашенко спрабуе нейкім чынам знову лавіраваць, не выстаўляць нейкія ультыматумы ці не выказвацца моцна і моцна не рэагаваць на словы Зеленскага, каб не павышаць узровень вось такой напружанасці. Гэта не ў яго, дарэчы, манеры, не ў яго стылі, бо ён заўсёды вельмі нервова рэагаваў на любыя закіды, на любыя патрабаванні захаду і Украіны. Ледзь не даходзіла да такіх жорсткіх выказванняў, як пасля, напрыклад, візіту Ціханаўскай у Кіеў і пасля заяваў таго ж Броўдзі і Зеленскага, што вось вызначана 500 аб'ектаў, мы гатовыя па іх нанесці ўдары. Мы ўсе памятаем, як зарэагаваў Лукашенко, назваўшы там Зеленскага наркаманам, за што потым выбачаўся. І вось такая пераменнасць у пазіцыі
але тое, што ён не зарэагаваў у сваім стылі, гэта даволі для яго ненатуральна і можа выклікаць некалькі пытанняў, што можа быць паціху яны неяк дамовіцца і сапраўды гэтыя рэтрансляторы будуць прыглушаныя. Каб... Наколькі вы дапускаеце такі варыянт, тому что ўсё ж таки, як сказаў Зеленскі, не публічныя каналы, пра спецслужбы, пра яшчэ там што у іх былі, яны раней яшчэ дасылалі просьбы свае там. Яны ёсць, я думаю, што Лукашенко мог, як і заўсёды, адказваць такім чынам, што гэта не ад мяне залежыць, бо тут рускія ставяць ультыматум таксама, калі я не паставлю ультыматум, яны вядуць сюды войскі, што мне тады рабіць, так? Гэта тое ж самае тлумачэнне, як ён тлумачыўся, чаму Беларусь была ўцягнута ў вайну. Таму я не магу сказаць, як адбываюцца камунікацыі, наколькі яны эфектыўныя, як гэта паўплывае на вырашэнне менавіта дадзенай сітуацыі. Мы пабачым заўтра. І таксама зразумела, што і Зеленскі не можа забраць сваіх словаў назад, бо ён, па сутнасці, павысіў стаўкі. Гэта гульня на павышэнне, так, гульня на дасягненне вынікаў. І часткова так. Хаця, напрыклад, нават выезд Лукашенка ва ўмовах такога крызісу, які мы назіраем, ён не зусім бяспечны. Бо калі наступяць вось гэтыя удары кінетычныя, то ўсё роўна трэба нечым адказваць. А ў гэты момант Лукашенка ў краіне няма. То бок і не прымаць ніякіх рашэнняў, гэта таксама дэманстрацыя слабасці. І альбо Лукашенко ўпэўнены ў тым, што ніякіх удараў не будзе, і што ўжо ёсць нейкія дамоўленасці у тым ліку з Кіевам, альбо рыхтуецца нейкі іншы сцэнар. Напрыклад, у момант удару ён знаходзіцца ў Маскве, адбываюцца кінетычныя удары Украіны, напрыклад, недзе там уначы ці раніцай, а гэта ў кантэксце, напрыклад, нават той жа ідэалогіі, што гітлераўская Нямецчына 22 чэрвеня 41 года, не абвешчаючы вайну, нанесла удары па Савецкаму Саюзу, і гэта ўкладаецца ў прапагандысцкі кантэкст, і ён, знаходзячыся ў Маскве, зразумела, згодна за сцэнаром Крамля, просіць пра ўвядзенне дадатковых войскаў у Беларусі, пашырэнне вайсковай інфраструктуры, пачатак мабілізацыі, пачатак падрыхтоўкі да, напрыклад, нейкіх дзеянняў на розных участках мяжы. Гэта не толькі Гомельская вобласць, гэта Берасцейская і Валынская вобласць, там таксама рускія могуць, і пра гэта казалася, выкарыстаць гэтую сітуацыю менавіта дзеля таго, каб не біць па Кіеву, напрыклад, а біць па камунікацыях, інфраструктуры, спалучэннях Украіны і Польшчы той же самай. Вось гэта самы небяспечны сцэнар, калі менавіта вось ён там нібы нічога маўчаў, верыў у тое, што Украіна да гэтага не дапусціць, не дойдзе да удару, а тут раптоўна вось ён выехаў, тут удар у спіну, і ён просіць Пуціна дапамагчы. Магчыма, нават вось самы небяспечны сцэнар, да якога можа прыйсці таксама і Крэмль, гэта пастаноўка ў баявую гатоўнасць ядзерных узбраенняў, стратэгічных, тактычных, каб знову павысіць і ціскі на Кіеў і на захад, а ўжо з крайнім выпадку гэты сцэнар немагчыма выключаць. Зараз выкарыстанне Беларусі для нанясення тактычных удараў ядзерных па тэрыторыі Украіны, і Беларусі ў гэтым выпадку бярэ на сябе ўвесь цяжар адказу не толькі з боку Украіны, але таксама і НАТО. І вось гэта самы небяспечны сцэнар, бо ягонае маўчанне, Лукашенка маўчанне, адсутнасць рэакцыі таксама больш небяспечна, чым нават ягоныя вось такія эмацыйныя выпады на розныя крытычныя сітуацыі. Мы вельмі добра ведаем, што ад гэтых эмацыйных выпадаў фактычна няма ніякіх наступстваў,
Але вось што за сабой можа несці ягонае маўчанне і фактычна ігнараваць таго, который слова стрымаць не можа. Так, вось гэта выклікае шмат пытанняў. І тут яшчэ два моманты. Вось гэтае маўчанне, толькі перадайце, там я перадаю словы Лукашэнкі, там не хвалюйцеся з аднаго боку. З другого боку, даволі мяккае выказванне сілавых структур вайскоўцаў, той же самы Вальфовіч, які там пачаў казаць, ну яшчэ там незразумела, чыісьці той, хто там ударыў, нейкі той ударыў так, там па аўтобусе, гэта... і прапаганда, которая аж вочы вылазяць. І гэта ўкладаецца у кантэкст сцэнара Беларусі ахвяры. Што, рыторыка паказвае, што мы-то за мір, мы не хочам уцягвацца. Нас-то за што? А тут па нам нанеслі удар, то бок за намі застаецца права так вось распачаць нейкія дзеянні ў адказ. Гэта ўкладаецца ў сцэнар так званых казус белі. То бок стварэнне з Беларусі, з рэжыму ахвяру, таму Лукашенко выязджае, упэўнены таго, што нічога не будзе, бо мы не вядзем сітуацыю да эскалацыі. Гэта таксама адпавядае сцэнару маскоўскаму, бо не трэба забывацца, што нягледзячы на страты і на сур'ёзныя наступствы бомбёжкі Расіі ударамі дронаў, Масква зацікаўлена ва ўцягненні Беларусі ў вайну, у поўнамаштабную вайну. Як яна будзе выглядаць? Ці беларуская армія будзе ваяваць там на поўначы, так, на поўдні поўначы мяжы паўночнай Украіны і паўднёвай Беларусі, альбо рускія ўсё ж такі увядуць пашыраны кантынгент і знову пачнецца рознапланавыя аперацыі ці бамбёжка з тэрыторыі Беларусі Украіны. Але гэта ж у адказ. Таксама, па сутнасці, Украіна ўжо ж не будзе стрымлівацца. Яна будзе наносіць удары ракетныя, дронавыя па тэрыторыі Беларусі. Беларусь такім чынам уцягваецца ў поўнамаштабную вайну. Разбурэнні, бо гэта ўжо фактычна той же самы Ростов, той же самы Курск, прымежныя тэрыторыі і Украіны, і Курскай вобласці Ростовскай, яны знішчаны, і давядзенне да знішчэння і Беларусі, давядзенне пры гэтым у тым, што кантроль застаецца ў руках Расіі. Гэта не тое, што мы там разважаем, вось удары будуць нанесены, і гэта паваліць рэжым. Да, акно магчымасці. Так, не будзе ніякага. Калі там будуць расійскія войскі, гэта будзе проста вайна на вынішчэнне Беларусі. І ў такую вайну, зацягненне ў такую вайну, мне падаецца, Пуцін якраз такі, ён у гэтым зацікаўлены. Гэта вырашае шэраг праблемаў. Перш за ўсё, пашырае зону вайсковых дзеянняў, пашырае фронт, па сутнасці, трэба ўжо ўтрымліваць на тэрыторыі, на мяжы з тэрыторыі Беларусі не некалькі там дзесяткаў тысяч, а даволі моцныя вайсковыя фарміраванні, якія могуць быць адцягнуты ад паўднёвага і заходняга фронту, дзе рускія зараз намагаюцца рэалізаваць сваё наступленне, як яны там кажуць, якое не могуць зрэалізаваць. То бок адцягненне рэсурсаў. Па-другое, стварэнне крытычнай гуманітарнай сітуацыі ў самой Беларусі. Гэта ж ўсё ж такі малая краіна. Яна, як сам же Лукашенко сказаў, яна адкрыта для удараў. І, напрыклад, рэгулярныя удары па тым жа прадпрыемствах Гомля, Мозыры там, ці Берасці, гэта ж прывядзе да гуманітарнага крызісу. Гэта сотні тысячы таксама бежанцаў у Беларусі. Гэта цалкавіты распад эканомікі. Пры гэтым усім, што расійскія войскі там будуць знаходзіцца, ніякай рэвалюцыі там яны не дапусцяць. Проста будуць са свайго боку давіць беларусаў. Вось гэта той сцэнарый, які вельмі небяспечны для краіны. І часам я тут якраз ішоў на радыё, разважаў, пісаў тэкст, што беларусы знаходзяцца ў такім, перад такім жудасным выбарам паміж Лукашэнкам і вайной, які ў сваю чаргу, канешне ж, вайсковыя дзеянні не вырашаюць праблем беларусаў, не вырашаюць праблемы змены палітычнай у нашай краіне па той простай прычыне, то ёсць Расія, якая будзе
захоўваць, калі не стабільнасць лукашэнкаўскага рэжыму, то стабільнасць нейкай вайсковай адміністрацыі, якая будзе цалкам ёй падпарадкаваная. І частка рэсурсаў, энергіі будзе скіравана ўкраіны якраз такі на вядзенне баявых дзеянняў ці на абстрэлы той жа самай Беларусі, што будзе выкарыстана таксама Расіяй на міжнароднай арэне як паказчык таго, што вось мірная нібы краіна, якая не нападала на Украіну. Беларусь па факце, хоць і з'яўляецца саагрэсарам, яна не нападала на Украіну. Яе войскі не бамбілі Украіны. Там беларускія войскі, яны не ўдзельнічалі ў вайсковых дзеянняў супраць Украіны, хаця тэрыторыя была выкарыстана, і такім чынам Беларусь з'яўляецца саагрэсарам. У гэтым выпадку па-іншаму могуць загуляць механізмы міжнароднага права і міжнародных адносінаў, хаця, як мы ўсе ведаем, легітымнае права Украіны наносіць удары па рэтрансляторах, яны ёсць. І тут іх, ніхто гэтага права для Украіны не адмаўляе, але якія ад гэтага могуць быць наступствы на сённяшні дзень, ніхто не зможа прадказаць. Але напэўна ў тым, што пакуль не абрынецца рэжым у Маскве і Масква не прайграе ў вайне, рэжым Лукашенка можа абрынуцца. Але прарасейская сістэма і прарасейскі кантроль нікуды не падзенуцца. І пытанне толькі у тым, наколькі сур'ёзна потым Беларусь можа быць зацягнута ў вайну. Паводле інфармацыі Wall Street Journal, Москва канкрэтна зацікаўленая спачатку 26-го года і развярнула такую адпаведную кампанію ціску на Мінск. Я цытую: «Імкнучыся выкарыстаць Беларусь у якасці плацдарма для пашырэння вайны альбо для правядзення аперацый супраць суседніх краін сябраў НАТО». То бок вот такая інфармацыя, якую мы ўжо шмат часу абмяркоўвалі, наколькі зацікаўлена, не зацікаўлена Москва ва ўцягненні Беларусі ў больш такую гарачую фазу супраць Украіны. Ці дастаткова тая роля Лукашэнкі і Беларусі, якую яны і так выконваюць па падтрымцы, па працы на ВПК расійскай і гэтак далей. Што змянілася? Ці сапраўды ёсць патрэба выкарыстоўваць ізноўку як плацдарм для абстрэлаў? Да чаго там можа прывесці, мы ўжо з вами абмеркавалі. Украіна не ў той сітуацыі, як было ў 22-м годзе. Адказаць ёсць чым, і палітычная воля адказаць ёсць таксама. Але ўсё ж такі змянілася стаўленне Крымля да гэтага пытання? Змянілася агульная сітуацыя Расіі ў вайне. Яна становіцца слабой, яна выглядае слабой пасля таго, як тых самых здымкаў абсалютна ізаляцыі Крыма. Так, рэгулярных бамбёжак нафтавай інфраструктуры Расіі, там заводаў з выкарыстаннем ужо украінскіх ракет, так, тых же самых крылатых. То бок, калі раней мы казалі пра тое, што Расія будзе спрабаваць нейкім чынам кампенсаваць Беларусю тое, што яна не перамагла і не захапіла Кіеў, і трэба будзе ўласнаму электарату для ўтрымання ўласнага рэжыму прадаваць іншыя геапалітычныя козыры, што мы вось захавалі Беларусь, мы кантралюем Беларусь, а тут яшчэ і Малдова адсяклася, тут яшчэ Арменія выбары правяла не так, як чакалася ў Маскве, нягледзячы на тое, што вялікія рэсурсы былі туды укінутыя. То бок нават у геастратэгічных палітычных аспектах Расія прайграе і крыць немачыма. Я ўжо не кажу нават пра наступствы паспяховых удараў Украіны. То бок зараз Беларусь патрэбна для таго, каб перанесці на Беларусь частку цяжара вайны, каб рэсурсы Украіны былі скіраваны не толькі на тое, на выбіванне інфраструктуры Масквы, а на тое, каб гэтыя рэсурсы былі скіраваныя на бамбёжку Беларусі. То бок зараз Беларусь патрэбна будзе для Пуціна
выключна для палітычнага выжывання, для нейкай унутранай стабілізацыі. Дарэчы, мы бачым, што гэта адбываецца ў перыяд так званага путчу Прыгожына 2 гады, 3 гады, так, хіба, ці 2 таму назад. Рост унутранай напружанасці ў Маскве, у Расіі, узрост, я прасочваю гэта расійскія розныя тэлеграм-каналы так званых Z-блогераў, не ўсё, канешне, на гэта не хапае нерваў і эмоцый, але нават тыя каналы, якія там год таму ўжо казалі, што Украіна на каленях і мы вось-вось пераможам, яны ўжо паказваюць, як Украіна бомбіць Воронеж, як Украіна бомбіць Крым, чаго раней не было, яны адмаўлялі якіх колечаў удараў, якая сітуацыя з палівам, што чэргі па ўсёй Расіі ў Маскве, што гэта падсычае, падмацоўвае вось гэтыя негатыўныя рэакцыі, якія распаўсюджваюцца па сутнасці ўжо па ўсім грамадстве. І вось гэты ўзрост негатыўнай энергіі, яго трэба некуды скіраваць, яго нечым трэба скампенсаваць. Ён можа адбыцца толькі 2 спосабамі. Альбо Расія выкарыстае ядзерную зброю, тактычную ў дачыненні да Украіны, нанясе там кропкавыя удары па прыфрантавой лініі ці пра прыфрантавых гарадах, ну проста для, неважна колькі там загіне сваіх там рускіх вайскоўцаў, галоўнае прадэманстраваць сілу, і пра гэта ўжо кажуць альбо так званыя эксперты, альбо трэба заключаць мір, але учора Пуцін сказаў, што мір будзе заключаны толькі ў межах стамбульскіх пагадненняў. Гэта па факце уся палова Украіны павінна адысці да Расіі. Там Запорожская вобласць, Херсонская, там ледзь не да Адэсы. І дэмілітарызацыя Украіны, ўсё тое, з чым яны пачыналі вайсковую аперацыю. То бок палітычна Пуцін не саступае са сваіх пазіцый. У гэтым выпадку трэба альбо нанесці удары ўжо ядзернай зброі, ну альбо пашырыць тэатр вайсковых дзеянняў, перакінуць полымі вайны і скінуць цяжар наступстваў удараў Украіны на Беларусь. І вось для выжывання Пуціна, я думаю, ён не супраць гэта, як па сутнасці выкарыстаць ядзерную зброю, але няхай лепей там гарыць Беларусь, чым мы пакуль будзем выкарыстоўваць, устрымаемся ад выкарыстання ядзернай зброі. І адразу увага перакінуць. А пашырэнне тэатру вайсковых дзеянняў гэта таксама небяспечна для Европы. Бо гэта яшчэ адзін дадатковы, не толькі там дадатковы канфлікт, это ўся Беларусь будзе тэатрам вайсковых дзеянняў. Прынамсі, заходняя частка Украіны, там цэнтральная і заходняя, яна з'яўляецца стабільнай для еўрапейскага звязу, для той жа Польшчы, бо там не будзе весціся і не вядзецца ніякіх вайсковых дзеянняў, хаця і ракеты далетаюць. А тут жа ўся Беларусь будзе тэатрам вайсковых дзеянняў. Асабліва, калі тактычнай задачай Масквы будзе ударыць па лагістыцы з тэрыторыі Беларусі, берасцейскага накірунку Луцку і Львову. І, канешне ж, гэта ўзрост небяспекі на мяжы з Літвой, на мяжы з Латвіяй, на мяжы з Польшчай, в залежнасці ад таго, які кантынгент туды у Беларусь будзе перакінуты. На сённяшні момант, ну, па факце, расійская армія, ну, тыя прызыўнікі, вайскоўцы тэрміновай службы, яны ж не бяруць удзелу ў вайне, бо вайны ж няма. Да сённяшняга моманту вайна не абвешчана. Это спецыяльная вайсковая аперацыя ў Расіі. Хаця мабілізацыя часткова адбываецца, але умоўна гэта ўсе кантрактнікі, так, ну, акрамя мобікаў, акрамя крымінальнікаў, але і на рынок таксама нейкія там кантракты падпісваюць. А тут жа будзе фактычна тады, ну, абвяшчэнне ў некаторай ступені вайны і выкарыстанне тых жа вайсковых структур дзейснай арміі. І які будзе кантынгент сюды перакінуты ў нашу краіну, мы не ведаем. Это можа быць 100 000 чалавек, да нават 100 000 чалавек, гэта ўжо мяняе даволі сур'ёзна баланс. І ў якім накірунку будзе разгортвацца падзея. Таксама я не выключаю пераносу нейкіх правакацыйных дзеянняў на межы з Латвіяй, з Літвой, з Польшчай. Знову можа устаць пытанне гэтага сувалкскага перашэйку. Фактычна зараз Пуціну
нічога не застаецца як ісці ва-банк. Толькі форма якая будзе, ці гэта ядернае ўзбраенне, ці гэта яшчэ нейкія геапалітычныя маршы і перанос вайны ў Беларусь. Але на сённяшні момант гаворка вядзецца пра выжыванне рэжыму Пуціна і той сістэмы. Дзеля гэтага выжывання ён кіне ў полымя вайны Беларусь. Для яго Беларусь нішто. І Лукашенко на сённяшні момант не можа гэтаму ніяк гэта ніяк паўстрымаць і гэтаму перашкодзіць. Ну і нават вось тыя правакацыі, якія сталіся ў Бранскай вобласці, удар па аўтобусу беларускаму, гэта відавочна гэта была правакацыя. І гэта частка таго сцэнару, які вось мы зараз над якім мы зараз разважаем. І тут мне падаецца, канешне, і ўкраіне трэба быць вельмі асцярожнай у сэнсе прааналізаваць сітуацыю у іх больш дадзеных, напэўна, бо працуе выведка і працуе вельмі добра выведка, і аналітыка добра працуе. Як гэта можа паўплываць ввогуле на сітуацыю у самой Беларусі, не ў кантэксце палітычным, а ў кантэксце пашырэння вайсковай прысутнасці і пераўтварэння Беларусі ўжо ў адкрыты рэсурс вайны. Нягледзячы на тое, што беларусы гэтай вайны не жадаюць. Безумоўна, ніхто ў краіне, акрамя ідыётаў, гэтай вайны не хоча. Кшталту Шпакоўскага, які ўжо там пра ядзерны удар загаварыў. Гэта таксама кантэкст вось таго, пра што мы вам кажам. І тут беларусы проста будуць ахвяры расійскай акупацыі, ахвяры адказу украінцаў па Беларусі, калі там з'явяцца расійскія войскі. Сітуацыя небяспечная. Ці варта яе павышаць, напружанасць? Думаю, што трэба яшчэ раз узважыць і прааналізаваць. Я лічу, што на сённяшні момант мы вось знаходзімся ў вельмі непрадказальнай сітуацыі. Усё ж такі, так, спадар Павел, глядзіце, Максім піша, Лукашенко ўсё гэта можа спыніць, выратаваць Беларусь, але ж ўсё ідзе пакуль па горшаму сцэнару. Але мне так бачыцца, што адзін, два асноўных сцэнара і абодва дрэнныя. Умоўна кажучы, першы сцэнар, Украіна выключае, як сказаў Зеленскі, гэтыя рэтрансляторы сваімі сіламі, і адпаведна далей адбываецца ўсё тое, пра што вы гаварылі з боку рэакцыі Масквы. Другі сцэнар, Лукашенко, хай сабе не публічна, не афішуючы, уціхара, па дамоўленасці ціхонечка там з Зеленскім, гэтыя рэтрансляторы выключае, прыбірае, здымае. На што Путін говорит, а што это мои шахеды не ляцяць ізноўку туды па заходніх абласцях Украіны, бо не могуць даляцець, іх не кіруе ніхто. Што здарылася? І ізноўку ідзе той же самы сцэнар, про які вы сказали. Абсалютна, бо мы разумеем, што воля Лукашенка і ягоныя дзеянні, ягоныя рашэнні моцна абмежаваныя. Ён не ведае, што рабіць у гэтай сітуацыі. І Пуцін, безумоўна, не дазволіць яму адключыць, нягледзячы на тое, што там Лаўроў пазаўчора казаў, што вось Беларусь правакуюць, давай. Гэта так, дарэчы, вось у кантэкст падрыхтоўкі вось гэтага другога сцэнару. Беларусь жа мірная, яна ж ні на кого не нападала. Словы Лаўрова, што вось яе правакуюць, яе ўцягваюць вайну. Мы ж-то не хацім, рускія, уцягненне Беларусі ў вайну. Гэта вось Украіна намагаецца ўцягнуць. І знову мы, як саюзнікі, вось калі адбудзецца удар, мы, як саюзнікі, безумоўна, Беларусь падтрымаем, тым больш, што ёсць гэтыя мемарандумы, дамовы па гарантыі бяспекі для Беларусі. У тым ліку, у мемарандуме, які ў мінулым годзе быў падпісаны, з выкарыстаннем ядзернай зброі. Вось які гэта сцэнар, на які Масква падштурхоўвае Лукашенка, і інфармацыйна для рэалізацыі гэтага сцэнару ўсё гатова. І якраз такі выезд Лукашенка ў гэтым кантэксце, ён вельмі небяспечны. Ён вельмі небяспечны, бо гэта якраз можа быць палітычная частка. Вось он сидзіць у Крамлі, п'е гарбату, тут альбо авсянку есть, памятаеце, як на Крым ездзіў, на Крым у Сочы. І тут прылетаюць дроны, дарэчы, і Расія можа арганізаваць гэтыя удары, правакацыю зрабіць. Вот это протяг, я хотел сказать, что ёсць же ж небяспека, калі Путіну выгодна. Калі ўжо гэты сцэнар прапісаны. Под чужым сцягам, умоўна кажучы. Абсолютно.
калі гэты сцэнар прапісаў, і таму у гэтым кантэксце неабходны былі заявы Лукашенко, а іх няма. Яны былі неабходны, каб нейтралізаваць нават той негатыўны сцэнарый, які магла б рэалізаваць Расія. На пачатку яны казалі пра тое, што нават з аўтобусам гэта былі нейкія сілы, якія намагаюцца Беларусь уцягнуць у вайну, але не ўзгадвалася, хаця там прапагандысты той же самай у гэтай сітуацыі, як і ў іншых неадэкватныя дэпутаты, я уже пазабываў іх усіх, казалі пра тое, што это украінцы. Хаця Лукашенко афіцыйна не заяўляў ніколі, што гэта украінскі. Ён сказаў, гэта украінскі дрон, але невядома, ці гэта украінцы. То бок ён намагаўся злагодзіць сітуацыю, разумеючы, што гэта правакацыя і, хутчэй за ўсё, Расія. Але ў гэтай сітуацыі павышэнне ставак ён маўчыць. Ён не кажа пра тое, што мы там дамовімся, мы паразмаўляем. Ён не кажа, давайте створым, хаця калі б у яго была пэўная магчымасць аўтаноміі, можна было б афіцыйна там запрасіць украінскі бок ці там сустрэцца з прадстаўнікі лукашэнкаўскай кіроўнай эліты, там сустрэліся б ці адміністрацыі, сустрэліся б з адміністрацыяй Украіны, то бок злагодзіць дыпламатычна гэтую сітуацыю. Такіх намераў не маюць. Поўнае маўчанне, што, яшчэ раз падкрэслю, можа быць небяспечна ў выпадку, калі сітуацыя будзе разгортвацца па вось гэтаму драматычнаму сцэнару. І ўсё ж таки, ці бачыцца вам нейкі, больш-менш там лепшы з горшых сцэнароў? Вот што б можна было прадпрыняць? Я не ведаю, там хтосьці кажа пра тое, што Лукашенко мусіць пайсці насустрач Зеленскаму і адключыць гэтыя рэтрансляторы. Хтосьці там кажа пра тое, што неабходна... Не можа адключыць, бо гэта рускія іх ставілі і рускія іх ахоўваюць. Трэба проста ісці у адкрытую канфрантацыю з рускімі. Это калі яны стаяць нават на гэтых будынках жытловых, так? Але калі яны стаяць на той же, у тых же базах расійскіх, у той же Зябраўцы, так? Альбо калі ў полі стаяць расійскія рэтрансляторы, вайсковыя машыны, альбо машыны беларускія, гэта рэваўскія, якія кантралююцца расейцамі. Гэта ж па сутнасці увайсці ў ваенны канфлікт з рускімі. Да не проста прыйсці там з розеткі выцягнуць шнур. Трэба па сутнасці рэальныя дзеянні. Гэта сутыкненне з Расіяй, з прысутнымі ў Беларусі там нейкімі таемнымі альбо не таемным кантынгентам вайсковым. Гэта вядзе да таго, пра што мы казалі. Гэта адразу выклікае рэакцыю Масквы. То бок тады трэба дамаўляцца з Украінай, каб Украіна вела свае войскі і абараняла Беларусь ад Расіі там аж на ўсходняй мяжы. Гэта найбольш такі фантастычны, але прыемны сцэнар для нас. Саюз такі украінскія войскі на беларускай тэрыторыі ёсць і добрыя нюансы. То бок яны дамаўляюцца, што Лукашенко кажа, добра, я адключаю рэтрансляторы, вы павінны гарантаваць нам бяспеку, давайте разам ваяваць ці утрымліваць Расію. Гэта фантастыка на сённяшні момант. Мы, конечно, можам з вами тут далей працягваць гэты прыгожы сцэнар, але мы бачым, што Лукашенко паедзе ў Маскву, калі ён яшчэ не выехаў. То бок, на жаль, такі добры прыемны, хаця не раз там і Зінон Станіславович казаў, і таксама мы з вами абмяркоўвалі, што ў сітуацыі, калі Масква будзе валіцца, Лукашенко першы, хто падніме нацыянальны сцяг і будзе крычаць там слава Украіне, жыве Беларусь, заўсёды былі там супраць маскалёў. Мардор мусіць быць разбураны. Такі, мы бачылі хістанне Лукашенка і у сітуацыі, калі вядзецца гаворка пра яго на выжыванне, ён, канешне, будзе прымаць той бок, які гарантуе яму бяспеку. Вось у агульнай сітуацыі альбо проста гэтая напружанасць будзе спушчана на тармазах і не дойдзе да канфрантацыі, на што, магчыма, Лукашенко спадзяецца, альбо будзе разгортвацца спіраль, якраз такі, якая будзе выкарыстана Масквой.
І ніякія тут круглыя столы, там нацыянальнае замірэнне, там ці спроба там праз Вашингтон, праз Трампа неяк так залагодзіць сітуацыю і как бы... Ну гэта ўжо фантастыка, там якія там круглыя столы і з кім, калі апозіцыя не ўплывае на палітыку, ну, па-першае, Украіны у тых дзеяннях, якія яны будуць рэалізоўваць, калі дойдзе да канфрантацыі, яны ніякага ўплыву не маюць і ніяк гэтым планам перашкодзіць не могуць. Ні ўплыву на адміністрацыю Трампа. Канешне, адміністрацыя для Лукашенка яшчэ адзін сцэнарый — гэта патэлефанаваць Трампу і паскардзіцца і сказаць, што вось, ну тут мы ж тут з вамі размаўляем, big deal, а тут нас бамбіць збіраюцца. Ён гэтага не зрабіў. Ніякіх кантактаў ні з Коўлам, ні з прадстаўнікамі адміністрацыі не было. Ён рыхтуецца да камандзіроўкі і сустрэчы ў Маскве. То бок нават у гэтым і не адбылася, дарэчы, прыезда Коўла. Так, ні чарговага працягу дыялогу няма, на які спадзяваліся, і відавочна, што ён можа быць замарожаны, бо мы маем дачыненне зусім з іншым ужо зараз сцэнаром, які будзе рэалізоўвацца Масквой. І, на жаль, ён можа быць вельмі небяспечны для Беларусі. Але пакідаць сітуацыю такой, якая яна ёсць, Зеленскаму таксама выглядае на то, што не выпадае, з улікам таго, калі давяраць аналітыцы Ігора Тышкевіча, з якой мэтай ладзяцца гэтыя удары па заходніх тэрыторыях Украіны, каб перарэзаць гэтыя маршруты, а гэта, па яго словах, крытычна важна. Мы тут ужо стаем перад выбарам малое зло і вялікае зло. Калі б абсалютна была пэўнасць. Мы гаворым зараз пра тое, чым можа кіравацца Зеленскі, а ні ў якім выпадку, не на першым месцы нацыянальнымі інтарэсамі Беларусі. Я разумею, гэта як, ведаеце, вось было ў сітуацыі, калі з Беларусі лецелі ракеты і расійскія войскі знаходзіліся, тым не менш адказу на тэрыторыю па Беларусі не было, з прычыны таго, што, канешне, не было жаданні уцягваць Беларусь у вайну. Калі зараз Украіна, па сутнасці, разумее рызыкі, што гэта можа прывесці да пашырэння канфлікту і гатова да іх, то нішто і ніхто не спыніць. Гэта рашэнне прынята, яно будзе зрэалізаванае. Всё. То бок тады трэба сыходзіць, што Кіеў гатовы да пашырэння тэатру вайсковых дзеянняў і таксама гатовы да перанесення вайны на тэрыторыю Беларусі, разумеючы, што пасля удару адбудзецца пэўны адказ увядзення расійскіх войск у Беларусь, мабілізацыя. Нават калі беларусы не будуць ваяваць там як асобныя адзінкі, можа адбыцца уніфікацыя армій ў межах той жа самай рэгіянальнай групоўкі войскаў. Расейцы пераймаюць камандаванне, і беларусы, як пісаў у сваім адным з сцэнароў, будуць ваяваць не на поўдні Беларусі, а іх скіруюць у якасці гарматнага мяса на Донбас. То бок мы кажам, што вось беларусы пайдуць у армію, ваяваць, а яны, беларускія вайскоўцы, гэтага не хочуць. І гэтыя рызыкі разумее таксама і Лукашенка, і можа адбыцца масавае альбо дэзерцірства, альбо проста саботаж у адзінках вайсковых. Тады проста беларусаў перакінуць на ўсходні фронт. То бок на Донбас, на гэтыя гарачыя точкі, а іх кропкі, а іх месцы зоймуць розныя вайсковыя парамілітарныя групы ў межах расійскай арміі, альбо расійскія вайскоўцы, альбо чэчэнцы. Але для гэтага яны, рускія, рыхтуюць плацдарм ідэалагічны, інфармацыйны. Менавіта, які будзе звязаны з тым, што вось Беларусь атакавалі. І не пабілі рэтранслятары, а дроны прыляцелі ў жылыя дамы, бо так будзе зроблена, калі украінскія дроны будуць бамбіць вось гэтыя рэтранслятары, знішчаць, то пад выглядам украінскіх дронаў у шматпавярховікі прыляцяць расійскія дроны. Пазабіваюць. Пра гэты сцэнар мы абмяркоўвалі, хіба ў 23-м годзе, што такія кшталту аперацыі, правакацыі могуць быць, і вось у Гомель ці ў Магілёў, альбо там у тую же Рэчыцу ці ў Берасці прылятуць, напрыклад, нейкія невядомыя дроны, заб'юць некалькі дзяцей, і гэта можа выкарыстаць для вось гэтай
негатыўнай хвалі. Але яшчэ раз падкрэслю, не Лукашенко будзе кантраляваць ужо беларускую армію, а рускія будуць кантраляваць, і нават ужо беларускай арміі не будзе, гэта будзе расійская армія, якая будзе весці баявыя дзеянні, хаваючыся за беларускім грамадзянскім насельніцтвам. І гэтыя сістэмы ракетныя ўжо будуць не ў полі размяшчацца, будуць у гарадах размяшчацца адмыслова. Ну, для рускіх, зразумела, гэта не зменіць сітуацыю глобальна на фронте, але проста стварэнне, пашырэнне прасторы вайны і прынясенне на алтары гэтай вайны беларусаў для іх адна з мэтаў і адна з магчымасцяў выжывання. Ну да, ўсё ж таки у дадзенай сітуацыі, наколькі вот вы звярнулі добра ўвагу на тое, што кансультацыі, званка з Мінска у Вашынгтон не было, але ці мог бы ўсё ж таки нейкім чынам Трамп паўплываць на гэтую сітуацыю? Ну, канешне, мог бы, але відавочна, што ён ужо не зацікаўлены у вырашэнні вайны згодна за сваім вось гэтым планам. Я думаю, што США, Вашынгтон знаходзіцца ў шоку, ну, пасля па сутнасці вось гэтых мемарандума, які быў падпісаны, і пагадненню з Іранам. США выглядаюць на гэтым фоне як прайграўшы бок у гэтай вайне, ну, не прайграўшы, а не дасягнуўшы асноўных мэтаў. Акрамя там денуклеарызацыі Ірану, але асноўных мэты не былі дасягнуты. Таму няма за апошні час нейкіх такіх гучных заяваў з боку Трампа ў кантэксце спынення вайны. Таму ён бы мог бы паўплываць, калі б Менск зрабіў крокі, скантактаваўшыся каб адбылася нейкая камунікацыя. Магчыма, яна і ёсць. Магчыма, і былі нейкія тэлефонныя размовы, і гэта не будзе ніколі публічна агучана. Гэта ў тым выпадку, калі, безумоўна, за гэтым няма ўжо прапісанага сцэнара Масквы, скіраванага да ўцягнення ў вайну. Я яшчэ раз падкрэслю, што гэта не звязанае з жаданнем, нежаданнем Пуціна, гэта звязана з тым, што зараз Расія знаходіцца ў крытычным стане, і ёй неабходна новыя рэсурсы для выжывання. Для выжывання рэжыму Пуціна гэтым новым рэсурсам можа быць пашырэнне прасторы хаоса. Вяртаючыся да круглага сталу. Ён немагчымы па простай прычыне, што Лукашенко не прызнае суб'ектнасці нават блізка апазіцыі. А ў апазіцыі сваіх рэсурсаў палітычных, фінансавых, вайсковых няма. То бок яны маглі развівацца, з іх можна было нешта стварыць, там таго ж плану перамогі, каардынацыі нейкіх дзеянняў, але нават няма ніякага, скажем так, стратэгічнага камітэту, які б стала камунікаваўся з тым жа ўрадам Украіны ці з урадамі у рэальна вайсковых пытаннях, у пытаннях бяспекі, ці з урадамі іншых саюзных дзяржаў. Іх няма. Яны прыязджаюць, іх запрашаюць, узровень канферэнцыі, элемент выкарыстання у інфармацыйных псіхалагічных кампаніях, але як палітычны суб'ект самастойнага, уплывовага, у тым ліку ўнутры Беларусі няма, які б мог бы, скажем, уплываць на настрой унутры Беларусі. Зараз такіх рэсурсаў няма. Уплываць на настроі там у войску, там нейкія заклікі да вайскоўцаў, тое, што зрабіў Сахашчык, там нягледзячы там, якія там былі дзеянні. Потым у момант крытычны ягоны зварот меў эфект пэўны. Зараз такіх людзей знакавых, якія мелі б стратэгічны ўплыў на грамадскую думку, на думку асобных палітычных ці вайсковых груп, няма у межах вось той структурнай апазіцыі. І самае галоўнае, няма нейкага супольнага бачання і адзінства нават у дзеяннях, нават у кантэксце нейкага перамоўнага працэсу. Няма, і наўрад ці ён створыцца. І галоўнае, што няма вайсковага кампаненту. Калі мы кажам пра нейкія там сур'ёзныя перамовы, круглы стол,
кабінет нешта, ну, умоўна, ціхановска кабінет нешта павінны прапанаваць Лукашенко. А што яны могуць прапанаваць? Зняць санкцыі яны не могуць. Забяспечыць выхад вайны з вайны Беларусь яны не могуць. Нема вайсковага рэсурсу, нема вайсковай падтрымкі. Нават калі, ну, уявім, да, тэарэтычна, вось, якія гаранты на сённяшні момант, там, Павел Латушка, Ціхановская, агульна, могуць даць не толькі рэжыму, а Беларусі, ну, каб туды і рускія войскі не ўвайшлі на сённяшні момант. Уласны, яшчэ раз падкрэслю, вайсковай адзінкі няма сілы, які вось павінен быў бы быць полк Каліноўскага, ну, пашырыць яго, разбудаваць, эта інфраструктура павінна была быць створана, гэтага няма. НАТО даць гаранты нейкія Беларусі. Яны будуць ваяваць з рускімі ў Беларусі? Не. Украіна, ну, вось я кажу, тут трэба было б размаўляць, перш за ўсё, размаўляць з Украінай і сказаць, што ў нас ёсць, прынамсі, вось частка, ну, падтрымкі з боку Украіны, што так, камунікат Лукашенка, што ў выпадку сепаратных дамоўленасцяў Украіна гарантуе бяспеку Беларусі, не рэжыму. Прынамсі Беларусі, што рускія войскі не войдуць. Мы гатовыя плячом да пляча з беларусамі вось стаяць на ўсходняй мяжы. Такой рэсурс ёсць, могуць пра гэта дамовіцца і гарантаваць гэта Ціхановская ці іншыя палітыкі, якія нядаўна ездзілі ў Кіев. Не. Ну, шчыра кажучы, не. Ну, гэта інструмент. На сённяшні дзень, на жаль, любыя апазіцыйныя структуры гэта інструмент іншых гульняў чужых краін. Калі патрэбна выкарыстаць у інфармацыйнай кампаніі, яны будуць выкарыстаны. Але рэсурсаў ні ўласных, ні рэсурсаў, якія можна было б прыцягнуць для абароны Беларусі ў выпадку нават круглага сталу, калі б ён адбыўся. Яшчэ раз кажу, вы павінны, ну, мы павінны пакласці мапу прапаноў. Не дэмакратызацыю. Якая дэмакратызацыя, калі рускія стаяць пад Менскам, лічыце? Чым абараніцца нам, як выкінуць рускіх з Беларусі? Вось у вас, ну, у нас ёсць нейкія прапановы? Я прапаную, вось вы прапаную. Дамоўцеся з украінцамі, што яны гатовыя аказаць дапамогу Беларусі, не там кабінету, не Лукашенко, а умоўна калектыўнай Беларусі, калі адбудуцца нейкія дамоўленасці, дыялогі, абараніць суверэнітэт краіны ад расійскай акупацыі. Ну, я думаю, што гэта вельмі слушная такая тэза для таго, каб, можа быць, данесці яе да Кіева, да банкавай, да адміністрацыі Зеленскага, а можа, да яго асабіста. А пакуль што мы сапраўды маем вялікія пагрозы. Вот і заява Пескова пра тое, што яны Расія будзе дапамагаць і падтрымліваць Беларусь у выпадку атак, любых усе магчымых пагроз, будь то прамыя пагрозы, квазіпагрозы, перспектыўныя альбо сапраўдныя пагрозы, мы будзем заўсёды стаяць побач з Беларусю, заявіў Песков. А гэта, як уже патлумачыў спадар Павел, вялікая сапраўды пагроза, але ўжо з боку Расіі для суверэнітэта і незалежнасці нашай краіны. Дзякуй вялікі, на жаль, развітваемся на сёння. До сустрэчы. Жыве Беларусь.